Чэшскае тэлебачанне прадстаўляе серыял «Мадла і туп». Як мадла і туп трапілі ў небяспеку. Восень прынесла на Шумаву дажджы і слоту. Мадла і яе сябар апынуліся на другім баку Шумавы. Туп акурат паснедаў неасцярожнай мышшу, але ісці па мокрай траве яму не хацелася. Мадла, не зважаючы на вільгаць, абследавала наваколле. Яна хацела есці і таму была не ў гуморы. Раніцай яны блукалі па мокрых лугавінах вакол Бултавы. Алеш прыехаў да сябра фатографа, які яму патэлефанаваў. «Глядзі, што я зняў. Гэта выпадкам не твая рысь?» – пытаўся ён і распавядаў. «Ад світанку сяджу я ў сваёй схоўцы і раптам бачу сабаку. Скача на задніх лапах. Тут да яе падскоквае рысь. Але не нападае, уяві сабе, а пачынае гарэзаваць. Я іх фатаграфаваў і вачам сваім не верыў. Яны паводзіліся як сябрукі. Гэтага відовішча я ніколі не забуду». А вунь за тымі бярозамі зніклі. Не так даўно. Можа, ты іх яшчэ і дагоніш. Толькі Алеш пераадолеў густы маладняк, як убачыў чалавека. Ён трымаў у руках стрэльбу. Алеш не здагадваўся, што яго заўважылі і мадла з тупам. Паляўнічы са стрэльбай пэўна не быў ні добрым чалавекам, ні добрым паляўнічым. Ён нават разумным не быў. Адзінай ягонай забавай была страляніна. Убачыўшы сабаку і рысь, ён без развагаў стрэліў. Хутка зарадзіў стрэльбу і яшчэ раз націснуў на курок. Шрот прасвістаў тупу і мадле ля вушэй. Вядома ж, яны добра спалохаліся. Спужаўся й Алеш і паспяшаў да месца, адкуль чуліся стрэлы. Тут бегла нейкая дзікая котка з бадзяжным сабакам. «Што ж вы за паляўнічы? Калі не пазнаяце рысь і паляўнічага сабаку, вам нельга стрэльбу насіць», – злаваўся Алеш. Перапужаныя сябры спыніліся толькі ля чыгуначнай лініі. Такую дарогу яны бачылі ўпершыню, ім ніхто не сказаў, што гэта небяспечнае месца і гуляць тут нельга. Мадла з тупам пачулі ў далечыні гудкі, рэйкі пачалі дрыжаць.
На шчасце, машыніст заўважыў іх у час. Мадла ўцякла ў адзін бок, а тут у другі. Спачатку шрот, а цяпер гэта. Такі моцны гук яны чулі ўпершыню ў жыцці. Яны ўцякалі, што было моцы, і спыніліся вельмі далёка ад чыгункі. І Алеш пачуў гудок. А што, калі мадла ступам пабеглі да чыгункі? Па балотах пятляе Вултава, праз якую рысік і мадла дакладна не перабяруцца. Ён уважліва глядзеў па баках і час ад часу клікаў: «Туп! Мадла! Туп! Мадла!» Паляўнічыя сабакі, на шчасце, маюць добры слых. Мадла пачула сваю мянушку, на імгненне завагалася, а потым пазнала Алеша. Як жа ты вырасла, дзяўчынка! Мадле ўжо даўно бракавала пяшчоты. Хутка пачало вечарэць. Не бойся, тупа мы заўтра знойдзем. Туп рыхтаваўся да сну кустоўі на беразе Вултавы. Упершыню за доўгі час ён быў адзін. Pejsek, co vlčí a štěká, kam už je ticho šrap. Kdo pak a kde na ně čeká, kdo by jim do noty kap. Ve stínu lopuchu visí to ve vzduchu, kdo si to brousí dráp. Fenka a kocourek rysí, madla a ťap.